Суперкніга пра Біла з Болаю. Біл разумны, а Бола вясёлая. Частка 1. Прыгоды Біла і Болы. Вершыкі ды прыколы. Гэты аповед жахлівы бязмежна, страшны і сумны, аж зробіцца смешна. Як? Бо на свеце дзівоснае дзеецца. Штосьці не ясна? Пасля зразумеецца. Прыйдзе няшчасце, а потым развеецца. Лепш раскажу, як было паслядоўна я. Неяк апоўначы здарылася цудоўнае. Проста ўночы, кажу вам праўдзіва, сапраўднае дзіва. Гэта здарылася так, напраўду павер. Адбылося тут і цяпер. Сёння ўночы, цяпер і тут самы-самы сапраўдны цуд. О, імгненне ягонага нараджэння. Бо на свет прыходзіць дзіця. Сэрца б'ецца ў рытме жыцця. Дзяўчынка, маленькая пані. Дзіця кахання і чакання. Анёлак з крыві і плоці, што хутка зробіцца цёцей. Новая госця планеты яна. Адна з мільёнаў мільярдаў. Адна. Стала жыць паміж нас на радасць сабе і людзям. Сёння ўночы, якую мы не забудзем. Гэта і быў той цуд. Цуд, які вечна трывае. Цяпер у кагосьці сястрычка, прыгожая і жывая. І кагосьці шчаслівым зрабіла. Тату, маму і брата Біла. Ад радасці млелі дачушка, сястра. Шалелі, спявалі, жадалі добра, скакалі да столі, крычалі «Ура!». У мамы ад ранку да ночы ад шчасця вільготныя вочы. Яна туліць да сэрца дзіцё, атрымаць у дарунак жыццё. І ніхто з іх не ведаў тады, што радасць – пачатак бяды. Вось нарэшце дадому прывезлі дзяўчынку. Біл ад крыку малое не меў адпачынку, пакуль мама шыла маленькія рэчы для самай цудоўнай малечы. Пакуль мяняла пялюшкі самай цудоўнай дачушкі. Маміны саюзнікі, памперсы, падгузнікі. Ранняе ўставанне, першае купанне, у цёплай ванне, дубкі, адмыванне. А малая хныкае, дрэмле, п'е ды ікае. Камячок, а мітусня вялікая. Людзі дасылалі кветкі і прыходзілі ў адведкі. Стаялі маўкліва, глядзелі на дзіва. Усе, хто прыходзіў да хаты, сюсюкалі, як вар'яты. Агу, агу, агушачкі, якія мы дзяўчушачкі, якія мы маленькія, якія сладзенькія. Знаёмыя сяброўкі вязалі ёй абноўкі. Пасля складалі ў зале, што для яе вязалі, цудоўныя рэчы для самай цудоўнай малечы. Кажа бабуля: «Дачка твая тварам мяне нагадвае». Дзед спрачаецца: «Не, носам пайшла ў мяне». А Біл падумаў: «Не ведаю ў каго, але шуму і крыку ад гэтай малой ого-го». Аднак па двары хадзіў, ганарыўся пасля: «А што ў мяне ёсць? Немаўля, зусім лысае немаўля». Сябры прыбягалі, глядзелі праз шкло і казалі: «Ну трэба ж, такое малое!» А Біл стаў большым, большым стаў нашмат, бо ён не абы хто, старэйшы брат. І ён хадзіў і важнічаў паўсюль і думаў, што яна маленькая пакуль, і хай сабе яна ўвесь час раве, і хай ва ўсіх вязанне ў галаве, і хай мяняюць памперсы ўвесь час, ды ўсё-ткі мець сястрычку – гэта клас. Хоць часам так плача ўначы, што хочацца з дому ўцячы.
Яму кажуць: «Чакай, хутка нас пазнаваць пачне малюпас, перастане крычаць да каляд, будзеш самы шчаслівы брат». Яна і праўда зрабілася ціхаю. Біл вазіў вазок яе з пыхаю, а малая, як дзеткі ўсе, ела, спала і расла пакрысе. А брат і не ведаў тады, што радасць – пачатак бяды. Для яго пакуль было тайнаю, што сястрычка яго незвычайная. Але ўсё па чарзе. Біл пакуль вазочак вязе. Ды імя ёй шукае, каб ясна было, якая. Каб не сюсі-сюсі і не пусі-пусі у стылі старамодныя бабусі. Можа быць, сікуха? Можа быць, плакуха? Можа быць, крыкуха вам на вуха? А потым сказаў, без жартаў, назваць па-сапраўднаму варта. Каб кругла, прыгожа і міла. І Біла ўрэшце прабіла. Сюды, крыкуха вясёлая, анёлак з попаю голаю, я назову цябе Болаю. Супер! Спачатку ўсё файна, малая расце звычайна. Вось ёй спаўняецца год. Поўзае нібы крот, засоўвае ў рот нагу і кажа: «Агу, агу». Болачцы 2 гады, ходзіць туды-сюды, можа быць, трохі квола, нейкая сонная бола, размаўляе памалу. І тут перастала. Болі спаўняецца 3, але да гэтай пары ўсё без зменаў, сябры. Не размаўляе лапатушка, адно чырыкае, як птушка. Уяві сабе, Біл крычыць: «Здароў, дзіцё!» Біл пытае: «Як жыццё?» Біл жартуе дзеля болы, робіць розныя прыколы, а яна, як чужая, нават не заўважае. Прыходзяць кузэны, кузіна, вясёлыя корчаць міны, а яна, як чужая, і на іх не зважае. Смешная пантаміма, а бола праходзіць міма. Хтосьці ляльку дае улюбёную, але ж не, нават вокам на ляльку ягоную не зірне. Хтось гуляць запрашае, а яна, як чужая. Глядзіць то ў іншы бок, то ў столь, на лямпачку, на жарандоль. Ёй быць адной весялей, паўзе сабе ўсё далей, шукае і так, і гэтак, а раптам знойдзе газетак, бо лялькі для маміных дочак. А тут за шматочкам шматочак. І рві, варушы, папера шуршы, як весела на душы, шолах, шоргат і ў ашмётка ў купе. Болачка сядзіць на дупе. Бацькі гукаюць, а тая увагі на іх не звяртае. Можаш крычаць на вуха ёй, нават не слухае. Крычы ёй: «Бола, фу!» і «Бола, не!» А бола нават не зірне. Ёсць больш цікавыя заняткі, чым слухаць павучанні таткі. Што слухаць, як мама лае за ўсё, што псуе малая? Хутчэй перакулім гаршок, каб у зямлі ўся падлога. Як файна! Убіла шок. Ды што з яго ўзяць, з малога? Не чуе? Відаць, у малых іначай працуе слых. Ці мы ёй не тое гаворым, крычым, павучаем хорам. Ды ўсё яна чуе, вядома, зайграла музыка дома. Вы глядзіце, як болу торкае. Яна стала зоркай-танцоркаю. Бола музыку слухае, ручкамі, ножкамі рухае, кружыць, падскоквае, тупае і весела круціць дупаю. Падам, пададам, пададам, сваёй у падгузніку дупаю. Як спявае за 2, паскарае свой рух і на падлогу бубух! Ды не плача і носам не хлюпае, падымаецца, скача і тупае. І зноў круціць тут, круціць там, пададам, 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 сваёй у падгузніках дупаю. Цудоўныя танцы і спеў, а значыць, адкінем сумнеў. Усё яна чуе, выдатна ўсё чуе. То ў чым жа тады прычына бяды, што нашу спаткала малую? Як жа так?
Я яе абдымаю, цалую, ты гатовы да столі падкідваць малую. Забаўляем, стаім на вушах, а яна не глядзіць на нас. Жах! З ёй дакладна штосьці не тое. Не жадае займацца лухтою? Быць не хоча з намі ў пакоі, каб пакінулі ўрэшце ў спакоі? Бо ўвесь час чакаем хоць слова. І знудзілі яе канчаткова. Але дзіўна ўсё адно. Не глядзіць на родных даўно. Так, нібыта нікога не ведае. Не сябруе ні з кім. Во трагедыя. Скажаш: «Бола, хадзі да мяне!» Не павернецца нават, не. Тата з мамай і Біл трывожна разважаюць. Ну як так можна? Ходзяць ціхенька, асторожна, не жадае займацца лухтою? З ёй дакладна штосьці не тое. Не зірне, калі возьмеш панянчыць. Але як жа цудоўна спявае, як весела танчыць. Самы час выклікаць дадому дактароў, найлепей вядомых. І ў хату натоўпам пайшлі дактары даследаваць болачку звонку і знутры. Спачатку прыйшоў тэрапеўт-педыятр, заходзіць і кажа: «У болачкі катар. Тут нехта з дарослых прыйшоў дактароў. Здароў, кажа, хворы. Ці хворы здароў?» Прыйшлі медсястра і заслужаны лекар, прыходзілі ветэрынар і аптэкар, і родная цётка, і трэнер-гімнаст, прыйшлі экстрасэнс і пісьменнік-фантаст, хірургі прыйшлі, а пасля акуліст. Зусім невядомыя спецыялісты. Адзін распавёў, што такое мікробы, але не знайшоў у дзяўчынкі хваробы. Прыходзілі вуха і горла і нос, глядзелі, пісалі, рабілі прагнозы, прыйшлі дыетолог, дзіцёлаг, гульнёлаг і нават адзін арнітолаг. Натоўпам ідуць дактары даследаваць звонку і знутры. А нейкай цётцы педагогу ахвота легчы на падлогу. Яна усміхаецца знянацку і прапануе боле цацку. Але не выйшла ў педагога. Не хоча болачка нічога. Глядзяць на яе, а пасля так і сяк нас пытаюць, каб лепш паставіць дыягназ. Як справы, настрой у дзіця? Хадзіла, адказваем мы. Ці чуе бацьку і маці? І біла, адказваем мы. Ці спіць? Як прадаўшы пшаніцу, смяецца? Не можа спыніцца. Ці сумна, ці весела боле? Заўсёды? Ніколі? Змушаюць устаць і сесці, пытаюць, што любіць есці. Усякае, кажам мы. Узважаюць адмыслова, якое улюбёнае слова. Ніякае, кажам мы. Пасля запаўняюць паперкі свае. Дзіця 3 гады, есць і п'е, зусім не гаворыць, во дзіва, але выглядае шчасліва. І хмурацца, моршчацца нешта. Дзіця не такое, як рэшта. Хтось горла глядзеў, а хто мацаў вантробы, але не знайшлі аніякай хваробы. Апошнім прыйшоў псіхолог, ён вучыўся ў замежных школах. Зубы з'еў на смеху і плачу. Сеў і кажа: «Хваробы не бачу». Паглядзеў, памаўчаў, памэкаў, акуляры як лічба 8. Ад такога не маю лекаў. Пачакаем, што будзе ўвосень. Усе глядзелі марныя спробы, а ніхто не знайшоў хваробы. Паглядзім увосень. Чакайце. Ажно ціха зрабілася ў хаце. Не параіў нічога ніхто. А да восені дзён яшчэ 100. Не жартуюць у доме болей, што рабіць нешчаслівай болі. Дні мінаюць, 3 тыдні прайшлі. Снег растаў, вясна на зямлі, у малой валасы адраслі. Час ідзе, час паволі цячэ. Дзень за днём сонца ўлетку пячэ. У малой новы зуб і яшчэ. Але тата змрочны і сёння. Мамін твар сцямнеў ад бяссоння. Білу думка спаць не дае. Мама плача дзеля яе? Мы на пальчыках ходзім, а ёй уздыхаем, чакаем усёю сям'ёй. Але так, ці паможам ёй? Мы чакаем чагось такога, ды так проста не прыйдзе нічога.
Шолах, шоргат і вашмётка ў купе, болачка сядзіць на дупе, пара новых зубоў і валосся. Вось адзінае, што адбылося. Можна верыць, марыць аб цудзе, ды з чакання нічога не будзе. Восень. Доктар прыйшоў да хаты, пасядзеў над кубкам гарбаты, доўга думаў і кажа так: штось ідзе абсалютна не так. Добры доктар згадаў свой вопыт, кажа: трэба любоў і клопат, бо яна не як іншыя ўсе, асцярожна і пакрысе. Памагайце маленькай болі, яна думае, толькі паволі. Хоць казаў ён вельмі тактоўна, але ўсе зразумелі ўсё роўна. Той, хто думае толькі паволі, у маленстве мусіць спыніцца. І разумнай не быць ніколі нашай болачцы, бо дурніца. Гэтай звесткай прыбіла нас. Каб тачыць і гнесці ўвесь час. Сэрца ціхенька наракае: не такая? Чаму не такая? Добры доктар цяжка ўздыхае: гэта трэба прыняць. Сёння болі вы патрэбныя як ніколі. Пільнаваць, берагчы ад болю. Яна ўсё разумее. Паволі. Як? О не, не верым. О Божа, бо такога і быць не можа. Як паверыць, што з нашай болай, самай мілай, самай вясёлай? Гэтых слоў не казалі ўслых, толькі ўсе мы пачулі іх. Уздымаецца горкі плач. Усё скончана, шчасце прабач. Усё марна, надзея ўцякае, наша болачка не такая, не расце, як іншыя дзеці, разумее ледзь-ледзь, пакрысе. Ёй ніколі, ніколі на свеце больш ніколі не быць, як усе. Мы па хаце блукаем, плачам, а ніяк не можам спыніцца. Што з дзяўчынкаю? Таямніца. Мы не будзем смяяцца ніколі. Мы не знаем, навошта доля гэтым радасць, тым гора нясе, але хтось не такі, як усе. Наша доля плакаць ад болю, а смяяцца ніколі болей. Шмат хто плакаў у нас яшчэ, хто не прыйдзе, сляза цячэ, прыйдзе бабуля суцешыць, сама пачынае рыдаць рыдма. І дзядуля, суседзі, сябры, усе плакалі, як бабры. Стаялі наўкол, пазіраючы ў дол, і думалі: бедны анёл, хварэе, марнее, гібее. Не мае ніякай надзеі, што лек ёй карысць прынясе, і стане яна як усе. Стаяць, нібыта ў жалобе, па болатчынай хваробе. Раз-пораз то слёзы, то ўздых па ёй, непадобнай да іх. Так смутак бясконца працягваўся наш, пакуль Біл аднойчы не крыкнуў: глядзіце, я наш! Глядзіце, а бола ж сама смяецца, не плача дарма, а значыць, ніякага гора няма. Мы тут плачам, што бола хварэе, а яна сядзіць на дварэ і дурэе. Мы аплаквалі беды свае, ніхто не зірнуў на яе. Глядзі ж на паненку, гарэзіць без енку. Здаецца, смяецца? Зусім не здаецца. Суцешымся і мы, што яшчэ застаецца? Мы думалі, плачам над болаю кволаю, а плакалі мы над сабой, не над болаю. Бо ў нас менавіта не будзе спакою, бо ў нас падрастае дзяўчо не такое. Ды хто мы такія, што знаем адветку, якім трэба іншаму быць чалавеку? Як усе быць? Чаму як усе? Будзь як ёсць, ува ўсёй красе. Плакаць брыдка, скардзіцца гадка, маем цуд, дзяўчынка загадка. Незвычайная супермадэль, адмысловая найсуцэль. Спынім лямант, скончым ныццё, шмат сюрпрызаў нясе жыццё. І здавацца мы не павінны, новы дзень прынясе навіны. Не драмай, пільнуй і сачы, новых дзён яшчэ тысячы.
Разгадаем, што, дзе, калі, бо ўсяго так шмат на зямлі. Каб жа кожны пільна глядзеў, шмат чаго знайшоў невспадзеў. Нават той, хто ўжо бачыў цуд, новы цуд адкрыць можа тут. Смейся, Бола, танчы, скачы, новы дзён яшчэ тысячы. Што нясе нам наступны крок? Хто раскажа? Ніводзін прарок. Неспадзеўка, дзяўчо сюрпрыз, але гоп, скача ўверх і ўніз. Скокі ўвечары, скокі зранку, скокі сустрэча, скок развітанка. Забаўляецца, як калісьці. То вядзерца схопіць, то лісце. Цап, рыдлёвачку, дайце 2. Столькі радасці ў ёй жыве. Дык вось ён які, гэты цуд. Прыгожая і жывая сястрычка Біла, якая смяецца і спявае. Маленькая дзіва, якое расце асабліва. Разумее не так, як звычайна, а танчыць звычайна і файна. Ёсць шчасце ў тым, ці няма? Падумай сам, ці сама? Але Біл і Бола жывуць і цяпер, і шмат чаго сталася з імі, павер. Ды першая частка занадта даўгая. Завершым яе, бо чакае другая.